Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце 92-й выпуск падкаста праз космас. Як заўсёды, штосьці новае і касмічнае чакае нас наперадзе. А менавіта сёння вы пачуеце пра капсулу Boeing Starliner і ці паспее яна даляцець да МКС да моманту сходу яе з арбіты ў 2030 годзе. Пра яшчэ адну кампанію, якая збіраецца з місіямі на Марс, пра распродаж спадарожнікаў і пра канец нашага сусвету. І пачнём з навіны, якая прымусіла мяне зазірнуць у каляндар і нават трохі ўздыхнуць. Boeing Starliner, так, той самы касмічны аўтобус, які павінен быў нароўні з Crew Dragon вазіць людзей на МКС, зноў затрымліваецца. І што самае сумнае, наступны яго палёт, які плануецца не раней за 2026 год, цалкам можа прайсці без экіпажа. Такую інфармацыю агучыў кіраўнік праграмы NASA Commercial Crew падчас прэс-канферэнцыі, прысвечанай хуткаму старту Crew-11 ад SpaceX. Ён адзначыў, што NASA ўсё яшчэ працуе над тым, каб Starliner вярнуўся ў графік. Але ўсё залежыць ад вынікаў выпрабаванняў і зменаў у канструкцыі капсулы. Нагадаю, што Starliner апошні раз узлятаў летась 5 чэрвеня, і гэта была яго першая місія з экіпажам. Але палёт адразу сутыкнуўся з праблемамі. У сістэме з'явіліся ўцечкі гелія і адмовілі некалькі рухавікоў кіравання. Замест запланаваных 8 дзён на арбіце капсула прастаяла на станцыі некалькі месяцаў, а назад вярнулася без людзей толькі ў верасні. Таму можна лічыць, што Starliner добра правёў сваё лета на арбіце. NASA і Boeing вырашылі замяніць герметык у сістэме падачы гелію і мадэрнізаваць док-хаус, або сабачую будку, гэта так званы корпус, у якім размешчаны рухавікі кіравання Starliner. Менавіта гэта канструкцыя стала адной з прычын перагрэву гэтых самых рухавікоў. Зараз выпрабаванні ідуць у некалькіх месцах ЗША, але асноўная праца вядзецца ў Нью-Мексіка. Напрыканцы наступнага месяца пачнецца тэставанне, і вось ад яго будзе залежыць, ці будзе наступны палёт грузавым, ці ўсё ж такі з экіпажам. І ў дадзенай сітуацыі параўноўваць Starliner з Crew Dragon ад SpaceX ужо нават няёмка, бо кампанія Ілона Маска рыхтуе свой 19-ы палёт з экіпажам. А менавіта Crew-11, які павінен стартаваць не раней за 31 ліпеня з пляцоўкі 39A на мысе Канаверал. І ён зноў можа паказаць, як гэта рабіць, дастаўляць экіпажы на арбіту. Карабель Endeavour зробіць свой 5-й палёт, і на борце будуць Зіна Кардман з NASA, якая першапачаткова павінна была камандаваць Crew-9, але саступіла месца экіпажу Starliner. Наступны Майкл Фінкі з NASA павінен быў таксама ляцець з Starliner'ам. Кімія Юі з японскага агенцтва аэракасмічных даследаванняў таксама праходзіў падрыхтоўку на Starliner'е, і Олег Платонаў з Роскосмаса, для яго гэта будзе першы палёт. Starliner тым часам можа так і не здзейсніць сваю першую нармальную місію з экіпажам да канца 2026 года. І ўсё гэта на фоне таго, што Boeing яшчэ ў далёкім 2014 годзе атрымаў кантракт ад NASA на 4,5 мільярды, супраць 2,5 мільярдаў у SpaceX. І Starliner Boeing павінны былі выканаць 6 аперацыйных місій, але пакуль выканалі 0. Або палову адной місіі, калі лічыць яго апошнюю. SpaceX тым часам ужо выканаў 10 ратацыйных палётаў і 7 камерцыйных. Правёз 74 чалавекі за крыху больш чым 5 гадоў і не збіраецца спыняцца. І нават тыя ж астранаўты, што павінны былі вярнуцца на Starliner'ы, гэта Буч Уілмар і Суні Уільямс, у выніку правялі на станцыі 9,5 месяцаў і вярнуліся дадому на капсуле Crew Dragon з экіпажам Crew-9. З-за гэтага NASA нават давялося ператасаваць калоду экіпажаў і замяніць 2 астранаўтаў, каб знайсці месца на Crew Dragon'е. А пакуль станцыя будзе працаваць да 2030 года, NASA плануе зрабіць меней палётаў, але зрабіць іх больш працяглымі прыкладна да 8 месяцаў. І нават думае пра тое, каб прыцягнуць Starliner і Dragon да камерцыйных станцый, такіх як праекты Axiom або Blue Origin.
І вось у працяг тэмы аб кампаніі Blue Origin, якая вось-вось адправіць сваю ракету New Glenn у другі палёт і не проста кудысьці, а на Марс. Так, Ілон, у цябе з'явіўся яшчэ адзін міжпланетны канкурэнт. І галоўны герой гэтай гісторыі – місія Аскапейд. Гэта пара аднолькавых зонтаў, названых Blue і Gold у гонар колераў Універсітэта Каліфорніі ў Берклі, якія рыхтуюцца да свайго падарожжа на Марс. Іх задача будзе даследаваць марсіянскую магнітасферу і тое, як яна ўзаемадзейнічае з сонечным ветрам. З дапамогай гэтых двух зонтаў вучоныя хочуць зразумець, як Марс рэагуе на касмічнае надвор'е, як магнітнае поле Марса накіроўвае патокі часціц вакол планеты, як энергія і імпульс пераносяцца ад сонечнага ветру праз магнітасферу і якія працэсы кіруюць патокамі энергіі ў марсіянскую атмасферу і з яе. Місія каштуе $80 мільёнаў і кіруецца лабараторыяй касмічных навук з Берклі. І цяпер пра самае галоўнае. Спачатку місія Аскапейд павінна была паляцець у кастрычніку мінулага года разам з дэбютам ракеты New Glenn. Але НАСА вырашыла не рызыкаваць і зняла зонты з запуску, баючыся затрымак, якія б маглі б павялічыць кошт гэтых місій. Ну і здагадайцеся, што? Затрымка ўсё роўна адбылася. New Glenn упершыню паляцела толькі 15 студзеня, і то з тэставым грузам Blue Ring. А вось пасадка першай ступені на карабель была няўдалая. Але цяпер усё праяснілася. Blue Origin паведаміла, што Аскапейд паляціць падчас другога запуску ракеты New Glenn ужо ў 2025 годзе. І гэта крыху пазней, чым планавалася. Першапачаткова ракета New Glenn 2 павінна была стартаваць яшчэ вясной. Ракета New Glenn таксама возьме з сабой дэманстрацыйную мадэль ад кампаніі Viasat, якая займаецца спадарожнікавай сувязю на зямной арбіце. Так што ў ракеты будзе даволі насычаны маршрут. Генеральны дырэктар Blue Origin сказаў у соцсетках, што гэта будзе важны крок для місій на Марс і для самой кампаніі. Ён спадзяецца, што удасца ўпершыню паспяхова вярнуць бустер назад. Гэта будзе захапляльная місія для New Glenn па даследаванні Марса. Аскапейд гэта не толькі першая міжпланетная місія New Glenn, але і першая місія з некалькімі апаратамі для вывучэння марсіянскай магнітасферы. Ці вы калі-небудзь думалі купіць сабе спадарожнік НАСА? Не? Ну то дарма, бо цяпер гэта амаль што магчыма. Лабараторыя рэактыўнага руху ў НАСА, вядомая як JPL, нечакана для ўсіх абвясціла аб распродажы сваіх касмічных апаратаў. Калі пачалі думаць, дзе б узяць грошы на спадарожнік, то самае цікавае, што кошты гэтых спадарожнікаў нідзе не агучаны. А калі вы не гатовыя набыць сабе спадарожнік, але хочаце падтрымаць касмічную навуку, то раю пачаць з падкаста. Вы можете падтрымаць падкаст праз космас праз Patreon або праз Buy Me Coffee. Пакуль НАСА распрадае свае касмічныя апараты, я працягваю рабіць новыя выпускі падкаста для вас. Шчыра дзякуй тым, хто падтрымлівае мяне. Але вернемся да навіны. Пад прэс трапілі касмічныя апараты, якія назіралі за зямлёй. Яны дапамагалі навукоўцам сачыць за навакольным асяроддзем, прагназаваць ураганы, а таксама фіксаваць наступствы кліматычных зменаў. Пры гэтым многія з іх былі запушчаныя за апошнія 20 гадоў, а некаторыя нават не паспелі ўзляцець. Сярод такіх вось няшчасных прылад апынуўся, напрыклад, інструмент для маніторынгу прыбярэжных зон, які НАСА яшчэ нават не адпраўляла ў космас. Пра ўсё гэта паведаміў аўтарытэтны блог NASA Watch, які вядзе астробіёлаг NASA Кейт Ковінг. Ён звязвае гэты распродаж з праектам бюджэту па фінансаванню NASA на 2026 год, які быў прапанаваны адміністрацыяй, дагадайцеся каго? Так, Трампа. Гэты дакумент прадугледжвае вывад са службы шэрагу спадарожнікаў, а таксама змяншэнне фінансавання навуковага падраздзялення NASA больш чым у 2 разы. JPL зараз спрабуе тэрмінова знайсці пакупнікоў сярод дзяржаўных устаноў або прыватных кампаній.
Так хаця б часткова удасца кампенсаваць выдаткі. А вось прадстаўнік планетарнага таварыства назваў сітуацыю падзеяй, якая прывядзе да вымірання касмічнай навукі. Ён падкрэслівае, JPL падобна не чакае зацвярджэння бюджэту і ўжо пачынае закрываць місіі, што выглядае як сігнал вельмі цяжкіх часоў для ўсяго NASA. А калі так пойдзе далей, то і тэлескоп Джеймса Уэба знойдзецца на eBay з надпісам «Лёгка БУ» глядзеў у космас разоў 200. У навуковай супольнасці навіна выклікала сапраўдную хвалю абурэння, асабліва сярод супрацоўнікаў, якія ўжо былі звольненыя. Некаторыя эксперты лічаць гэта працягам палітыкі адмовы ад навукі і ігнаравання кліматычных пагроз з боку новай адміністрацыі ЗША. А пакуль што не забудзьцеся праверыць, ці не прадаюць ваш любімы спадарожнік у раздзеле «Касмічная тэхніка БУ». Астраномы падлічылі, што сусвет можа загінуць ужо праз 33 мільярды гадоў. І гэта, дарэчы, нашмат раней, чым мы спадзяваліся. Калі вам здаецца, што гэта доўга, то проста ўспомніце, што ўжо прайшло 2 месяцы лета. І такія высновы пра сусвет, а не пра лета зрабілі дзякуючы новым дадзеным з 2 велізарных праектаў, якія вывучаюць цёмную энергію. І вось яны намякаюць, што цёмная энергія, тая самая загадкавая сіла, што паскарае пашырэнне нашага сусвету, можа змяняцца з цягам часу. Калі гэта сапраўды будзе так, то гэта будзе рэвалюцыя ў навуцы. Бо сённяшняя базавая мадэль тлумачыць цёмную энергію як нешта пастаяннае, так званае касмалагічнае пастаяннае. Навукоўцы прапанавалі новую, больш складаную мадэль цёмнай энергіі. У ёй дзейнічаюць 2 сілы. Першая – гэта аксіён, гэта гіпатэтычная ультралёгкая часціца, якая амаль не ўзаемадзейнічае з матэрыяй, але быццам насычае ўсю прастору і зараз адказвае за паскарэнне сусвету. Другая частка ўсё ж тая касмалагічная пастаянная, але ўжо з адмоўным знакам. У гэтай мадэлі аксіёны працуюць як бы ў пары з гэтай адмоўнай пастаяннай. Пакуль аксіёны моцныя, яны трымаюць пашырэнне, але ж усё ж такі з цягам часу яны могуць страціць сваю моц і адмоўная пастаянная пачне запавольваць сусвет. І што ж гэта значыць? А тое, што пашырэнне сусвету спыніцца, потым пойдзе ў зваротны бок і мы атрымаем вялікі калапс. Гэта нібы антывялікі выбух. Галактыкі зноў пачнуць злівацца, прастора сціскацца, тэмпература расці і напрыканцы ўсё скончыцца новай адзінай сінгулярнасцю. Паводле падлікаў тэарэтыкаў, пачатак канца надыдзе ўжо праз 10 мільярдаў гадоў, што, дарэчы, менш, чым узрост сусвету сёння. Потым яшчэ 10 мільярдаў гадоў усё будзе сціскацца і праз 13 мільярдаў апошні пункт. Але ж спакойна, гэта пакуль толькі гіпотэза і дадзеныя яшчэ патрабуюць праверкі. І нават калі высветліцца, што з касмалагічнай пастаяннай нешта не так, гэта зусім не значыць, што новая мадэль правільная. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у гэтым эпізодзе падкаста. Пагаворым аб падзеях наступных тыдняў. У ноч з 11 на 12 жніўня нас чакае пік метэорнага патоку Персеіды. Персеіды – каралі сярод метэорных патокаў у паўночным паўшар'і. Іх пік заўсёды прыпадае на цёплыя жнівеньскія ночы, і гэта ідэальны варыянт для тых, хто хоча пабачыць яркія, хуткія зоркі, што сыплюцца з неба. Але сёлета ўсё будзе не так ружова. У ноч піку будзе поўны месяц. Або на 91% поўны, калі вы любіце дакладнасць. Яго яркае святло асветліць усё неба і зробіць назіранне складанейшымі. Калі вы сапраўдны аматар зоркападаў, паспрабуйце схаваць месяц за будынкам або дрэвам. А лепшы час для назірання – гэта час перад світанкам, калі месяц будзе крыху ніжэй над гарызонтам. Абяцаюць да 100 метэораў у гадзіну, але гэта пры добрых умовах надвор'я і пры цёмным небе. А самае галоўнае – гэта тое, што вам не спатрэбіцца ні тэлескоп, ні нават бінокль. Толькі вашыя вочы і троху цярпення.
Колькасць метэораў, якую вы можаце ўбачыць, можа залежыць ад якасці вашага неба. Перыяд актыўнасці потоку з 17 ліпеня па 24 жніўня. То бок вы можаце назіраць метэоры не толькі ў ноч піку з 11 на 12 жніўня, але і раней-пазней ад гэтай даты. А ўжо на світанку 12 жніўня Венера і Юпітер зблізяцца так блізка, быццам Венера шэпча Юпітеру на вуха нейкую касмічную таямніцу. Прыглядзіцеся, гэта збліжэнне відаць неўзброеным вокам, але калі вы будзеце глядзець на гэта праз бінокль, будзе яшчэ цікавей. У гэты ж дзень 12 жніўня, але ўжо днём месяц сустрэнецца з Сатурнам. Назіраць лепш за ўсё ў начныя або перадранічныя гадзіны, бо менавіта дакладны час збліжэння гэта ўжо дзень для большасці з нас. Але ж у начны час яны таксама будуць блізка адзін аднаго. Так што 11-12 жніўня гэта сапраўдны дзень для касмічнага шоу. Персеіды, Венера з Юпітерам, месяцам і Сатурнам, а галоўнае, ўсё гэта можна ўбачыць нават без тэлескопа. Толькі не забудзьцеся ўзяць коўдру, тэрмас і кагосьці побач, каб разам лічыць зоркі і не заснуць да світанку. Не спяшыцеся выключаць падкаст, бо я вырашыў час ад часу распавядаць, што за здымак вы бачыце на вокладцы падкаста, бо я сапраўды стараюся выбіраць нешта не толькі прыгожае, але і цікавае па сэнсе. Сёння на вокладцы інфачырвоны здымак туманнасці «Кашачья лапа», зроблены касмічным тэлескопам Джеймс Уэб. Гэта цудоўнае воблака газу і пылу схавалася ў сузор'і Скарпіёна прыкладна за 5700 светлавых гадоў ад нас. Яго афіцыйная назва NGC 6334, але таксама вядомая як мядвежыя кіпцюры. Калі шчыра, то на кіпцюры і мядведзя яна падобная хіба што з вельмі багатай фантазіяй. Гэта тыповая эмісійная туманнасць, а менавіта месца, дзе нараджаюцца новыя зоркі. Некаторыя з іх ужо ў 10 разоў большыя за нашае Сонца і з'явіліся на свет усяго некалькі мільёнаў гадоў таму, зусім нядаўна па касмічным меркам. Карацей, як бачыце, нават лапа ката або мядвежыя кіпцюры могуць быць касмічнымі, калі іх здымае тэлескоп Джеймс Уэб. Вялікі дзякуй усім, хто падтрымлівае мой падкаст фінансава, дзякуючы вам праз космас жыве, расце і гучыць. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, і вы хочаце далучыцца да гэтага палёту праз зоркі, вы заўсёды можаце падтрымаць мяне праз Patreon або праз Buy Me a Coffee. Нават невялікая дапамога – гэта вялікі ўнёсак у маю працу. Таксама запрашаю вас падпісацца на сацыяльныя сеткі. Там я стараюся час ад часу дзяліцца навінамі і тым, што не заўсёды трапляе ў выпускі падкастаў. Усе спасылкі ў апісанні. Дзякуй, што слухаеце і сустрэнемся ў наступным выпуску. Яснага неба.